Тым часам рэжым у Беларусі падстройваецца пад новыя геапалітычныя рэаліі пасля выбару Дональда Трампа. У парадыгме вайны і міру нашай дзяржавай цікавяцца самыя ўплывовыя палітыкі свету. Міжнародная сітуацыя мяняецца, і Лукашенка, як было неаднойчы, гэтым карыстаецца. Найперш, каб паслабіць залежнасць ад Масквы. Сюжэт Еўгена Волошына. У кантэксце перамоваў датычна спынення расійска-украінскай вайны Беларусь з-за яе стратэгічнага значэння павінна хваляваць усіх. Прэзідэнт Украіны Зеленскі кажа пра неабходнасць усталявання мяжы бяспекі ў Еўропе і найперш прыгадвае Беларусь. Моя прапанова – усходняя мяжа Беларусі, усходняя мяжа Украіны. Па Беларусі ўжо працуе і адміністрацыя Трампа. Адбываецца візіт у Менск намесніка памочніка дзяржсакратара Крыстафера Сміта. Вызваленыя некалькі вязняў рэжыму Лукашэнкі, у тым ліку адзін амерыканец. У сусветна вядомых медыя гушаць развагі пра магчымую будучую здзелку, выпуск палітвязняў взамен на зняцце санкцый. Вот это для меня главное. Лукашенка шле сігналы не толькі амерыканцам, але і палякам. Цікавыя працэсы ідуць на мяжы Беларусі з Польшчай. Сябры, я знаходжуся на польска-беларускай мяжы, на польскім баку. Як вы ведаеце, яшчэ нядаўна рэжым запускаў Польшу мігрантаў, была гібридная пагроза. А сёння яны заяўляюць, што ледзьве не гатовы адкрываць закрытыя памежныя пераходы. Прынамсі, па-беларускі бок правялі рэновацыю, паведамілі пра гэта. І вось я прыехаў у Баброўнікі, што дзеецца па-польскі бок мяжы, ці гатовыя тут да адкрыцця. Памежны пераход у Баброўніках закрылі ў 23-м годзе у адказ на палітычны прысуд у Беларусі этнічнаму паляку журналісту Андрэю Пашобуту. Памежны пераход, як бачыце, не выглядае аб'ектам з апакаліптычных фільмаў і тэарэтычна гатовы да адкрыцця на паслязаўтра. Няўжо Пашобута ў хуткім часе вызваляць, і мяжа тут адчыніцца, і закрытыя крамы, абменнікі ажывуць. Праблема ў тым, што пацяпленне дачыненняў Лукашэнкі з захадам не ўсцешыць Крэмль. Відавочна, што Масква разглядае Беларусь найперш як вайсковы плацдарм. І калі яго пазбавіцца, не зможа паўторна атакаваць Кіеў, ісці вайной на Польшу ці пераразаць Балтыю па сувалкаўскай прасторы. Без беларускага плацдарму ў жорсткіх вайсковых сцэнарах Крэмль не здолее захаваць Калінінград. Адным словам, для Пуціна страта Беларусі – гэта катастрофа. В той момент, коли Москва втратить контроль над Білоруссю, і Білорусь буде остаточно визнана не тільки фактично, як це зараз є частиною європейської спільноти, а й юридично, фактично це веде до колапсу Російської імперії. Це навіть наслідки будуть гірші для Москви і путінського режиму, ніж якби Пригожин дійшов до Москви. Няўжо Лукашенка, які, здавалася, здаў Беларусь пад стратэгічны кантроль Крамля, скарыстаецца новымі геапалітычнымі рэаліямі і апынецца здольным паслабіць сваю залежнасць ад Масквы пры дапамозе ЗША. Тым больш, што з'яўляюцца недвухсэнсоўныя сігналы датычна такіх варыянтаў. Делегация национального сходу Беларуси едет на парламентскую ассамблею ОБСЕ. Летась ее там не было. Летась там были представники оппозиции, демократичных силов. А сёлета едут яны, а представники демсилов нет. Это обозначает пэўныя змены. Калі Лукашенка не скарыстаецца пэўнымі зменамі, то сцэнары для Беларусі зусім не суцяшальныя. Напрыклад, гэта можа быць новая канцэнтрацыя войскаў Пуціна на нашай тэрыторыі ўжо падчас вучэнняў Захад-2025 з перспектывай вайсковай агрэсіі ў бок Кіева, Польшы ці Балтыі. А гэта поўнамаштабная вайна ў Беларусі. А вось варыянты здзелкі з Захадам пры пратэкцыі адміністрацыі Трампа і, не будзем пра гэта забывацца, Кітая, могуць дапамагчы рэжыму Лукашэнкі захавацца на нявызначаны тэрмін і пазбегнуць вайны ў Беларусі. Менавіта гэты варыянт Лукашенка спрабуе правярнуць. Таксама на паверхні сцэнар, што Лукашенка не мае прасторы для манеўраў і ўзгадняе свае дзеянні з Крамлём. І мы назіраем за гульнёю пацяплення адносінаў з Захадам. А скончыцца ўсё тым, што Беларусь апынецца за жалезнай заслонай, усё больш губляючы суб'ектнасць. Не варта адкідаць варыянт, што калі альянс Лукашэнкі і Пуціна непахісны, пры наяўнасці адпаведнай палітычнай волі па стратэгічна важнай тэрыторыі Беларусі можа быць праведзеная вайсковая аперацыя з боку Захада і Украіны. Я більше того вам скажу, от прямо зараз, у цей момент, от сьогодні, триває дискусія з цього питання. Крапка.
Сітуацыя для Беларусі непрадказальная і сцэнароў можа быць шмат, у тым ліку негатыўных для дыктатара. Напрыклад, гэта адхіленне Лукашэнкі ад улады як кампраміс з Трампа і Пуціна. А таксама як варыянт ліквідацыя Лукашэнкі Крамлём, каб адмяніць ягоны заходні манеўр і гэтак далей. Зразумела адное, сцэнары па Беларусі ў наступныя месяцы поўныя інтрыгі.